Прывітанне ўсім. Сёння хацеў бы закрануць такую тэму, якая хвалюе шмат каго з гомельцаў, а менавіта макеты сусветна вядомых будынкаў, якія знаходзяцца ў цэнтральным скверы імя Грамыка. Адныя лічаць іх прыгожымі аб'ектамі для селфі, а іншыя мяркуюць, што яны непрывабныя, незграбныя і ім не месца ў цэнтры другога па велічыні горада Беларусь. Давайце разбірацца. Маленькія копіі сусветна вядомых будынкаў з'явіліся ў цэнтры нашага сквера напрыканцы 2016 года па ініцыятыве арганізацыі Гомель Гар Святло. На той момант размясцілі 9 падобных аб'ектаў, а ўзімку гэтага года дадалося яшчэ 2. Такім чынам, у цэнтры нашага сквера зараз знаходзіцца 11 маленькіх архітэктурных шэдэўраў. Для тых, хто яшчэ не бачыў гэтыя цуды, нагадаю, што ў нас усталявалі копіі Біг Бена, Пізанскай вежы, Эйфелевай вежы ў Парыжы, Бурдж Эль-Араб з Дубаяў. Не забыліся на егіпецкія піраміды і копію Сфінкса. Пакланіліся Маскве, размесціўшы іх Крэмль, а таксама Кітаю, паставіўшы частку іх вялікай сцяны. З беларускіх аб'ектаў паставілі копію Брэсцкай крэпасці, а таксама, канешне, нашай жамчужыны нацыянальнай бібліятэкі. Ах да, подписывайтесь на мой канал і будете ў курсе ўсіх новых відэа. Ну і 2 апошніх аб'екта, якія дадаліся гэтай зімою, гэта званіца Сафійскага сабора ў Кіеве і, канешне ж, Калізей. Копіі гэтых архітэктурных збудаванняў рэальна падабаюцца досыць вялікай частцы гомельцаў. Але я мяркую, варта паразмаўляць пра тыя недахопы, на якія адзначае іншая частка жыхароў нашага горада. Падыдзем да гэтых аб'ектаў крытычна і адзначым усе гэтыя мінусы. Пачнем адразу з Брэсцкай крэпасці. Як бачна, пры ўсталяванні гэтага макета не зрабілі талковую колеракарэкцыю, таму розныя часткі адрозніваюцца колерам. Фотаздымкі, з дапамогай якіх рабілі гэтыя макеты, мелі розныя разрозненні, таму бачна, што вось цэнтральная частка значна горш бачная ў плане кладкі цэглы, чым бакавыя часткі. Вялізная колькасць клёпак, з дапамогай якіх трымаюцца пластыкавыя элементы. За гэтую асаблівасць адзін мой рускамоўны сябар назваў усё гэта клёпаным стыдам. Што яшчэ кідаецца ў вочы адразу, гэта тое, што ўверсе на сцяне нават не выразалі ўсе гэтыя зубчыкі. Гэта выглядае, нібыта далі малому дзіцёнку ўсё гэта, нейкі макет, і ён проста паленаваўся ўсё гэта выразаць. Выглядае не вельмі прывабна. Таксама у вечнага ўздзеяння ўсіх стыхій прыроды шмат дзе элементы ўжо разыходзяцца, расслаиваюцца, утвараюць розныя выгіны і выпячваюцца, што зноў жа псуе агульны від гэтага макета. Маскоўскі Крэмль зазнаў той жа самы лёс, уверсе сцяну таксама паленаваліся прарэзаць, але макет у цэлым зроблены больш якасна, проста таму, што яго рабілі не з дапамогай фотаздымкаў, а проста перамалявалі на кампутары з дапамогай розных графічных рэдактараў. Вы не паверыце, але на вялікай кітайскай сцяне ў Гомелі таксама паленаваліся выразаць асобныя элементы на сцяне. Бурдж Эль-Араб сярод усіх гэтых аб'ектаў найбольш такі грунтоўны, тут найбольшая колькасць металаканструкцыі выкарыстана, досыць танны пластык. Але, канешне ж, Бурдж Эль-Араб не параўнаецца з Эйфелевай вежай, якую паставілі ў цэнтры Гомеля. Ды дзе, калі не ў цэнтры нашага горада ставіць гэткую вежу, бо за нашу тэлевежу наш горад некаторыя часам называлі маленькім Парыжам. Гэтая канструкцыя зроблена з вялікай колькасці металічных элементаў, ды зрэшты з талковымі інжынерамі было складана не нафейліць з гэтым будынкам. Як я ўжо адзначаў, званіцу Сафійскага сабора паставілі гэтай зімою, але ў адрозненне ад арыгінала макет атрымаўся досыць такім шырокім, нагадвае больш кіеўскі торт. Арыгінал, канешне, больш стройны, больш выцягнуты. Пізанская вежа. Шмат пластыка, досыць гламурныя колеры, таму гэта, безумоўна, адзін з фаварытаў у плане селфі для інстаграма сярод усіх гомельцаў. Це, канешне, звонку нагадвае разнастайныя папяровыя мадэлі гэтага будынка, якія можна спампаваць у інтэрнэце і склеіць самастойна. Макет Біг Бена размесцілі побач з прыпынкам грамадскага транспарту, таму гэты макет адзін з самых лепшых у плане прамалёўвання, над ім рэальна папрацавалі. Зрэшты, гэтага вымагала і архітэктура самога будынка. Але, канешне, за увесь гэты час разнастайныя элементы гэтага макета таксама пачалі прасядаць, і ён ужо хутка мае патрэбу ў рамонце. Калізей у гэтым спісе таксама навічок, вельмі грунтоўнае збудаванне. Канешне, у гомельскіх аўтараў, якія працавалі над гэтым макетам,
не было якасных фотаздымкаў гэтага будынка, таму некаторыя элементы, якосьці элементы ў глыбіні зробленыя з горшым разрозненнем, а іншыя элементы сфотаграфаваныя з розных ракурсаў. Ніжнія часткі, якія трымаюць усю канструкцыю, ўжо прасядаюць пад вагай усіх гэтых элементаў. Але затое у гомельцаў цяпер ёсць свой уласны калізей. Ну і падыходзім да дзвюх маіх самых улюбёных аб'ектаў у плане крытыкі. Гэта нацыянальная бібліятэка. Як бачна, яна зроблена проста жахліва. Это проста пластмасавыя нейкія пласціны, якія чамусьці ўставілі аж на 3 вадкакрышталёвыя такія маніторы, якія ўвесь час транслююць досыць абмежаваны набор разнастайных фотаздымкаў, дзяржаўных сімвалаў. Гэтая канструкцыя паспела пацярпець у выніку адной з навальніц. На яе упалі часткі дрэва, яе давялося рамантаваць, і нягледзячы на тое, што яна выходзіць на цэнтральную вуліцу Гомеля, на Савецкую, яна выглядае проста жахліва. Ну і цяпер самы жахлівы макет — гэта, безумоўна, егіпецкія піраміды. Тут у нас размесцілі, відаць, егіпецкія піраміды з Гізы. Чамусьці іх тут, праўда, толькі 2. Пра трэцюю забыліся. Як вядома, у Гізе у нас знаходзяцца піраміды такіх фараонаў, як Менкаўрах, Френ і Хеопс. Размесцілі тут таксама і скульптуру сфінкса, але гэты сфінкс мае абсалютова непрапарцыйны від, мае твар нібыта ў пачвары, і вся гэтая канструкцыя пастаўлена на нейкую такую савецкую бетонную пліту. Выглядае ўсё вельмі нязграбна. І я ўжо не кажу пра самі піраміды, которые сфотаграфаваныя збоку, то бок усе гэтыя элементы, каменьчыкі не прамалявалі. Выглядае ўсё надзвычай непрыгожа. Наогул усе гэтыя аб'екты псуе таксама і агароджа, якая выстаўленая перад імі. Гэта ўсё нагадвае яшчэ 1930-е гады, нібыта гэтыя элементы трэба ахоўваць ад нашага грамадства, нібыта іх сапсуюць, нібыта гэта нейкая выстава таго, дзе вы самі ніколі не пабываеце і самі гэта ўсё не пабачыце. Навошта гэта ўсё адгароджваць? А калі ўжо ставіць агароджу, то можа быць нейкую лепшага віда. Ну вось зараз гэта ўсё выглядае менавіта так. Падсумоўваючы мінусы гэтых аб'ектаў, можна сказаць, што яны, па-першае, зроблены з розным узроўнем якасці. Некаторыя з іх распрацаваныя фактычна да драбніцы, намаляваныя з вялікім узроўнем якасці. Іншыя аб'екты, гэта проста нейкая хаўтура, гэта людзі без мастацкай адукацыі, відавочна, якія зэканомілі і на матэрыялах, паленаваліся нават прывесці ўжо гатовыя макеты ў належны знешні выгляд. Другім істотным мінусам з'яўляецца тое, што ўсе гэтыя аб'екты разам, асабліва ў такой колькасці, сумесна з іншымі элементамі, утвараюць разам адчуванне гэткага таннага казіно альбо задворка нейкага сярэдняй рукі гатэля. Такім чынам візуальнае ўспрыняцце нашага горада вельмі збядняецца. Ну і галоўная праблема ўсіх гэтых маленькіх шэдэўраў не толькі ў тым, што яны неякасна зроблены ў некаторых выпадках, а ў тым, што яны ўжо вельмі доўга стаяць і псуюцца ад надвор'я. Яна элементарна ў тым, што большую частку часу мы іх бачым менавіта такімі, менавіта днём пры такім асвятленні, а не ўначы, калі яны выглядаюць сапраўды лепей. Бо ноччу наступае той час, калі большасць гэтых недахопаў незаўважныя. Зрэшты, уначы можна паставіць і звычайную дошку з разнастайнымі светлавымі элементамі, і нават гэта будзе выглядаць цікава. Таму менавіта ўначы у гэтым скверы наступае сапраўдны magic. One of these nights, one of these crazy old nights, we're gonna find out, pretty mama, that turns on your lights. The full moon is calling, the fever is high, and the wicked wind whispers and moans. You got your demons and you got desires, but I got a few of my own. Ooh, someone to be kind to.
Але гэтыя міні-будынкі падабаюцца частцы гомельцаў не толькі за тое, што яны так добра выглядаюць уначы. Яны ім падабаюцца таксама і таму, што ў нас не так шмат магчымасцяў паўзаемадзейнічаць з горадам, а дзесьці зафіксаваць сваю прысутнасць, зрабіць цікавыя селфі. Паглядзіце, нават у цэнтры горада, калі адыдзеш ад савецкай улева ці ўправа, ўжо пачынаецца жылы сектар і не так шмат цікавых аб'ектаў. Таксама істотнай праблемай з'яўляецца адсутнасць канкурэнцыі пры стварэнні падобных маленькіх архітэктурных формаў. Я перакананы, што арганізацыі Гомель-Гарсвятло не было аніякага конкурсу з нагоды таго, што ставіць у цэнтры нашага сквера. І гэта вялікая праблема. На мой погляд, час гэтых аб'ектаў ужо мінуў, і пасля 2 зімовых сезонаў іх варта было перадаць, напрыклад, нейкай навучальнай установе. Яны б досыць дарэчна глядзеліся б у двары нейкай школы, а не ў цэнтры паўмільённага горада, якія мае значна лепшыя аб'екты для выстаўлення ў сваім цэнтры. Паколькі да зімы засталося амаль цэлых 2 сезоны, я мяркую, зараз самы час быў бы абвесціць конкурс на распрацоўку эскізаў новых аб'ектаў, якія можна было б размесціць у гэтым скверы ўжо наступную зімою. Гэтым магло б заняцца гарадское кіраўніцтва архітэктуры, альбо тая ж самая арганізацыя Гомель-Гарсвятло, якая ўсталёўвала гэтыя аб'екты. Там, дзе ёсць конкурс, там, дзе ёсць змаганне разнастайных ідэй, заўжды падвышаецца якасць. Я ведаю, што наш горад заслугоўвае лепшага, чым ёсць зараз. Варта прыкласці некаторыя намаганні для гэтага. Але з іншага боку, я ж не эксперт у гэтай галіне. Сапраўды, можа быць, я ў чымсьці памыляюся. Я не ведаю, што зараз рабіць. Ствараць нейкую петыцыю, збіраць подпісы, а можа быць, так пакінуць, бо і так усім падабаецца. Таму мне важнае ваша меркаванне, пакідайце свае каментары, выказвайцеся, што вы думаеце на гэты конт. Убачымся на новых відэа.